Малую вёсачку на 30 хат сваёю жорсткасцю вайна кранула. 31 загінуў тут солдат. Солдат савецкіх куля не мінула. Іх гітлераўцы ўзялі ў атачэнне, кольцом заціснулі ў лесе, не прорваць. Голодныя і змораныя да змяртвення прывал зрабілі атачэнцы і палеглі спаць. Ды між салдатаў тых слабак з'явіўся, рашыў пад покрывам начы, як быццам бы адзін ён не змарыўся, прабрацца да радні у малыя крывічы. У бок гасцінца рушыў ён нясмела, а на гасцінцы ворагаў патруль. Яго тут затрымалі і ўмела даведаліся, хто ён і адкуль. І вывеў здраднік немцаў да ахвяраў, што спалі ціха, не чакаючы бяды. Застракаталі аўтаматы вогненным пажарам, крывавыя ад куляў, пакідаючы сляды. Маленькай групкай нашыя салдаты трымалі абарону, як маглі. Баі няроўны, рваліся гранаты і змешвалі людзей з кавалкамі зямлі. Няшчадна ворагі ўсіх перабілі, а быў параненых, дабівалі іх. Як плачучы галінкі дрэвы нахілілі. Ад стогнаў чалавечых нават лес заціх. Цяпер у брацкай магіле спяць салдаты, у вёсцы нашай, у пугачах. Ідуць сюды з паклонам хлопцы і дзяўчаты, і не хаваюць ветэраны слёзы на вачах.